Мы будем говорить про нацыянальную ідэю, а гэта вот фігня абсалютная. Вот усё аб'ядноўвае вот гэта любоў. Любоў гэта не ідэя. Если говорить уж совсем о цинизме, да, то циником выступаю здесь я. Вы занимаетесь тотальной лухтой, прабачьте. То бок вы кажете про то, чего у нас у принципе не існуе. Мы можем спорить, но спорить об одном и том же. Я живу без нацыянальнай ідэі. Але я лішу сябе нацыянальна свядомым. Разумееце, гэта розныя рэчы. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», падчас якой мы з маім напарнікам, сувядучым Максімам Гаруновым працягваем шукаць нацыянальную ідэю ці фармуляваць яе. Намацваць. Прыгожае слово неяк было сказана, якое спадабалася нашым слухачам. Сёння наш новы госць, сустракайце, культуролог, может быть, нават мысляр и философ Максим Жбанков. Добрый день, Максим. Добрый день, Дмитрий. Я не философ. Абсолютно. Вот. Я хутчэй такі стыхійны культураактывіст. І, напэўна, гэта ёсць мой натуральны стан. Таму ўсё тое, што я буду казаць сёння, гэта не філазофскія разважанні за філазофіяй, калі ласка, гаспадара Гудовіча. Спонтанно, але по-культурному. Вы можете сказать, что ж такое национальная идея? Не сформулировать ее, а просто потлумачыць людям. Вот мы будем говорить про национальную идею, а гэта вот то это. Цікавая у вас як бы гісторыя, Змейцер. То бок вы спачатку вырабляеце праект, а потым мне запрашаеце, каб я патлумачыў, што вы тут робіце. Гэта нармальны падыход, але трошкі дзіўны, як на мяне, бо насамрэч, як на мяне, вы займаецеся тотальнай лухтой, прабачце. То бок вы кажаце пра тое, чаго ў нас у прынцыпе не існуе. І пачынаюцца нейкія такое архітэктоніка паветраных нейкіх замкаў. Будуеце нешта, вырабляеце. Навошта? Дзеля чаго? Што з гэтага для нас вынікае, я асабліва не ведаю, бо ведаеце, прабачце мяне, я 60 год жыву без нацыянальнай ідэі, і вось бачыце, неблага захаваўся. Лічыцца ж так, што калі ёсць нацыя, то ў яе, як бы мусіць быць нацыянальная ідэя, ці, як пішуць у Вікіпедыі, ці, як учора сцвярджаў Олег Хоменко, нейкую такую місію гэтай нацыі неяк трэба вызначыць. Давайте вот з самага пачатку. Нацыя існуе? Нацыя, безумоўна, існуе, але пытанне да таго, як яе ўспрымаць, як яе трактаваць. Бо калі нацыя гэта некая суполка, аб'яднаная нейкім агульным штандарам, агульным сцягам, некімі агульнымі слоганамі і некай агульнай ввогуле платформай існавання, некай універсальнай матрыцай. Тады, калі мы імкнемся да захавання яе адзінства, так, гэтай як бы абсалютнай сістэмнасці і некай такой сімпатычнай як бы завершанасці, тады натуральна нам патрэбная ідэя, бо адразу было б зразумела, хто у нас ідэйны, а хто не, хто у нас беларус, а хто не. І вот ясная справа, хто не беларус, той, хто не падзяляе беларускую ідэю. Фігня абсалютная, прабачце за мой французскі. А почему фигня? А вельмі проста. Па-першае, як на мяне, нацыя, і вы цудоўна самі, Макс, разумееце, гэта, як кажуць, умоўная супольнасць. Правильно? Нацыя, ў прынцыпе, як бы вырашае для сябе, што яна існуе на пэўных канвенцыях. На падставе пэўных як бы агульных прынцыпаў і гэтак далей, але у межах гэтай матрыцы, якой мы умоўна, падкрэсліваю умоўна, вызначаем як нацыю, існуе безліч прыватных стратэгій, безліч лакальных праектаў, безліч, в прынцыпе, самадастатковых асобных рухаў, я бы сказаў бы. І вот як на мяне, калі мы кажам пра нацыю, нацыя – гэта і ёсць вектар супольных, разнастайных, разнанакіраваных рухаў. Нацыя – гэта не матрыца, у якую можна пакласціся, і тое, што яе не кладзецца, адсеч, бо гэта нам не патрэбна. Нацыя – гэта, хутчэй, тэрыторыя суіснавання разнастайных прыватных праектаў, я бы так сказаў. І вот для мяне ў гэтым якраз і ёсць сэнс існавання нацыі, бо калі мы існуем у пэўнай геаграфічнай прасторы агульнай, на падставе пэўных як бы нейкіх традыцыйных нейкіх ідэяў і нетрадыцыйных ідэяў, на падставе, ў прынцыпе, таго складу супольнасці, які атрымаўся цягам гістарычнага нашага шляху, мы, безумоўна, залежныя ад яго. Але гэта не ёсць нацыя. Нацыя, як на мяне, гэта не тое, што супольнасць, што грамадства робіць з намі. Гэта тое, што мы самі здольныя рабіць з грамадствам. Зрэшты, мы самі і ёсць грамадства. Ничего не понял. Да, вы мяне таксама заблытались. Пачалі з таго, што нацыя ёсць, а потым прыйшлі да таго, што нацыю, ў прынцыпе, как бы... Не. Пытанне ў тым, як разумець нацыю. Я зноў жа кажу.
Калі гэта некі універсум, некая падстава для некіх, ну, скажем так, набор нейкіх стандартных ідэй, хай сабе беларуская ідэя і гэтак далей, вось гэтага адзінства як некай стандартызацыі і прымусовага падпарадкавання грамадзян некаму агульнаму плану, вось я яе, ў прынцыпе, я і не прыймаю, я і не бачу, і больш за то, я лічу, што калі, напрыклад, паўстане некая спроба гэтак зрабіць, усё адно нічога не атрымае. Як з хрысціянствам, так, якое заўсёды, калі прыходзіла ў нейкія новыя рэгіёны, яно заўсёды ператваралася ў мікс з нейкімі архаічнымі, як бы, светапоглядамі, з нейкімі падставовымі, як бы, фарматамі светаўспрымання, якія там існавалі, і заўсёды, рэшце рэшт, атрымліваліся пэўныя, я бы сказаў, такія апакрыфічныя мадэлі светапогляду, заўсёды пэўнае адхіленне ад гэтай генеральнай лініі. Вось як на мяне заўсёды, якая заўгодная ідэя, які заўгодны канцэпт, як толькі ён пачынае ператварацца ў нейкія праграмы жыццядзейнасці, нейкія практычныя праграмы, ён неадваротна і абавязкова мяняецца. Ён робіцца іншым. І таму спробы кіраваць свядомасцю, супольнай свядомасцю, яны, як на мяне, па прызначэнні атрымліваюцца парадаксальнымі, бо заўсёды у выніку мы маем не тое, што хацелі тыя, хто аддаваў гэтыя загады і распаўсюджваў гэтыя меседжы. Атрымліваецца не пажаданае, а магчымае. Магчымае, сыходзячы з той ситуации, в якую это месседж. По поводу этой метафоры с христианством, если мы вспомним, как христианство существовало и существует до сих пор, то регулярно, постоянно были всякие поместные вселенские соборы, на которых люди уточняли свое понимание учения Христа. То есть то, о чем вы говорите, это не о том, что можно в христианство втянуть все, что угодно. Да? То есть христианство пришло куда-нибудь в Иран, и можно на полном серьезе в учение Христа вставлять какие-нибудь, я не знаю, зороастрические какие-нибудь идеи из зороастризма, или там христианство пришло сюда, на территорию Беларуси, можно какие-нибудь языческие вещи вставлять. Ни в коем случае для христианина христианская община, она может делиться внутри себя, и она должна делиться внутри себя, там, как апостол Павел писал, да? Должны быть между вами постоянные споры и даже разделения для того, чтобы выявились лучшие, потому что, да, в спорах появляются лучшие лидеры, и община от этого становится лучшим. Важно понимать, что до христианства, вот в этой метафоре, мы можем спорить, но спорить об одном и том же. Мы спорим о Христе, о его учении, да, у нас там есть 4 Евангелия, да, и есть наследие этих самых апостолов и апостольских мужей. Вот об этом мы и спорим. Это не значит, что можно сюда вписывать все, что угодно, вот, втаскивать его и делать из этого мозаику. Я верю, что сфера христианства больше обозначена для меня, а я абсолютно не разумею, что агульнага гэта мае з нашай размовы пра нацыянальную ідэю. Я кажу толькі пра тое, што ў прынцыпе заўсёды існуе, ну, варта згадаць, ну, прынамсі, працы таго ж Арона Гурэвіча, так? Заўсёды існуе вось гэтая нізавая культура, вось гэтая сістэма практычнага існавання, і кожным разам, калі якая заўгодная ідэя сыходзіць туды уніз, яна неадваротна вступае ў пэўнае ўзаемадзеянне з структурамі штодзённых практык. Я вось пра што кажу. Яна робіцца іншай. Што тычыцца хрысціянства, слухайце, давайте не будем блытаць канфесійнае адзінства і агульны светапогляд нацыі. Всё ж таки, погодитесь, гэта не тое самае. То же самое. Сейчас, в общем, в церковь никто особо не ходит, а вот на марш 25-го совика люди ходят. И гораздо более... На марш тоже не ходят. Ходит. Нет. На концерт ходит. Я был на концерте. Это розныя рэчы. Слухайте, марш і канцэрт не трэба блытаць. Калі хочам казаць дакладна, будем казаць ничего дакладна. Подобного, и то, и другое отвечает. И там люди приходят для того, чтобы услышать ответ на вопрос, кто они, зачем они, на куда марш, они. Послухайте. Да. Тотальный громадский спектакль атрымліваецца, разумею. Вітаю гіда Бора, ну, але ж... Ничего такого страшного. Я не кажу, что это страшно, просто мы тады блытаем ввогуле все понятки, и тады невядома, з чаго, з якой нагоды мы спрачаемся. Бо хай будзе ўсё. Хтосьці верыць, не ведаю, у БНР, дзякуй Богу. Хтосьці верыць в БССР, калі ласачка. Хтосьці як бы шчаслівы ад таго, што бачыць бацьку кожны дзень у тэлевізіі. Ну, нормально, супер. Ведаеце, я просто хочу сказаць, што як на мяне беларуская ідэя якраз існуе як пэўны калаш. Вось гэтых візіяў беларускасці, якіх насамрэч можа быць колькі заўгодна.
І тады што канкрэтным бліжым беларускай ідэі? Якую ідэю будзем лічыць правільнай і на якой падставе? Тогда это вопрос о том, где Евангелие Беларуси. Да, у христиан есть текст священный, да, у мусульман есть священный текст. И, в общем, все интерпретации выстраиваются вокруг одного текста. Вопрос сейчас, вот то, что был задан, что такое Евангелие белорусской нации, Евангелие белорусской общины, верующих в нацию? Да, что это? Вы знову гэта все переключаете знову коэфіцыйныя рэчы. Не трэба. Давайте казаць пра соцыум, давайте казаць пра культурніцкія практыкі. Бо, зноў жа, я не хочу гэта ператвараць у тэалагічную дыскусію, бо я ў тэалогіі нічога не разумею. Я разумею у сітуацыі, у сваёй прыватнай сітуацыі, як я казаў, я жыву без нацыянальнай ідэі. Але я лічу сябе нацыянальна свядомым. Разумееце, гэта розныя рэчы. Бо ёсць моя тактыка маёй прысутнасці тут і зараз. Так? Ёсць мае пэўныя стасункі з культурнай традыцыяй. Ёсць мае пэўныя стасункі з культурным ландшафтам. Ёсць мой нейкі асабісты падыход да рэчаў. Разумееце? Ёсць для мяне мае падставы заставацца тут і цяпер і размаўляць з вамі ў тым ліку. Так? Вось гэта, anyway, хочаце, можем по-польски поговорить. Хотите по-русски, не проблема, абсолютно по-английски. Да? Давайте на английский сейчас перейдем, поговорим по-беларуси. Не вопрос. Я кажу про тое, што для мяне, напрыклад, вось моя прыватная беларуская ідэя, гэта тая калекцыя опцый, якую я магу спажываць тут і зараз. Для мяне гэта сістэма опцый, я зноў кажу, сістэма магчымасцяў. Вось гэта і ёсць. Я калі кажу, што шмат беларускасцяў, я схожу з таго, што ёсць у кожнага ёсць розныя опцыі. У кожнага ёсць розная загрузка культурніцкая ў тым ліку, правда? Насамрэч, нацыя, яна заўсёды розная, яна заўсёды пярэстая, яна заўсёды як бы нелінейная. А тое, што вы кажаце, гэта выглядае якраз як спроба яе загнаць у нейкую лінейную парадыгму і зрабіць выгляд, што так і трэба. Так не трэба. Справа нават не тым, ці не трэба. Так проста ніколі не будзе. Ці можа такі... Я таксама згодны, што ўсё ж такі ёсць розныя людзі, якія адны падтрымліваюць гэты накірунак, другія гэты. Ці можа паралельна існаваць 5 ці 6 нацыянальных ідэй? Ну, я думаю, что так. Магчыма, так. Просто, может быть, по-другому. Существует Беларусь, существует нации, существует 5, 6, 7 вариантов, 10 вариантов, 20 вариантов белорусов. Да, по-разному это все воспринимать. И это очень, кстати, опять же, возвращаясь к моей любимой теологии, есть такой замечательный итальянский теолог Джанни Ватимо, это такой, он относительно юный, ему всего в районе 60 лет, и у него есть хорошая теория того, как именно устроена христианская община, которая живет в 21 веке. И она говорит о том, что, в общем, такого давления теологии, догматики на человека нет. Христианская община в 21 веке – это когда у нас есть множество интерпретаций одного Евангелия. Евангелие – то, что нас объединяет. А вот то, как мы его понимаем, это по-разному. И еще важно, мы по-разному интерпретируем Евангелие, Евангелие нас объединяет, и при этом мы еще гарантируем друг другу, что мы не будем друг друга бить за то, что мы по-разному его понимаем. Да? И это и есть истинная христианская община 21 века. Да? У нас у всех разные... Мы любим Христа, но все по-разному. Но главное, что любим Христа. Ты зараз говоришь про то, что вот мы все любим Беларусь, у кожнага ёсць сваё там бачанне там і развіцця Беларусі, і месца Беларусі ў сусвеце. І свайго месца ў гэтым сусвеце і ў гэтай Беларусі. І гэта вот усе такія вот плыні, ці назовём іх там ідэі, там вот, якія мы бачым, па якіх мы жывем, але ўсё это сыходзіцца вот такой адзінаму Евангелію любоў да Беларусі, да, любоў да бацькаўшчыны. Просто вот я тут гулял очередной раз и зашел вот туда, если идти, туда. Там есть хороший букинистический магазин, и там есть старые книги, антикварные практически, там 30-х, по-моему, 40-х годов, и там есть Янка Купала. И у Янки Купала, не помню, как называлась книга, но, в общем, я просто запомнил ценник, он там стоил практически 300 евро. Да, и я понял, что вообще, судя по цене, это и есть местное Евангелие. Да, если оно так, то есть, может быть, да, может быть, вот этот свод священных книг, да, Новый Завет, да, мы же знаем, смотрите, Новый Завет, он состоит, да, из 4 Евангелий, да, то есть 4 разных варианта описания жизни Иисуса, да.
Раз. Ты апостолаў мераеш грашыма? Не, подожди, не, Иуда! не, я к тому, что... Нет, почему? А что плохого в цене, да? Просто смотри, еще раз. Вот Новый Завет, да? 4 разных описания Иисуса Христа и его жизни. Да? Там Иисус у апостола Иоанна, он сильно отличается у Иисуса, у Марка. Да? Там это разные Иисусы. Да? У Иоанна это такой рафинированный интеллектуал, грек, такой гностик. Да? У Марка это такой простой парень, который приходит и делает чудо. Здесь чудо, здесь чудо. Ну, как бы все по-простому. Да? Потом там есть 14 посланий апостола Павла, потом там есть послание апостола Иоанна, потом там есть еще Апокалипсис. Да? 27 текстов, которые, ну, в общем, как бы примерно об одном, но по-разному, очень по-разному. Да, то же самое и священный текст Беларуси. Это вы самі сабе придумали, прабачце зараз. Ну, почему? Шукалі гэты свяшчэнны тэкст. Хто вам пра гэта сказаў? Вы з беларусамі размаўлялі. Хто вам казаў, што купала гэта свяшчэнны тэкст Беларусі? Слухайце, вы зараз сваю схему вы просто праецыруеце на свой прыватны досвед візіцёра, прабачце. Я ищу Евангелие, я ищу текст. Не, гэта погляд турыста, прабачце мяне. Гэта погляд турыста, які зразумеў толькі тое, што ўбачыў, а ўбачыў толькі тое, што паспеў. Смотрите, я приеду в Финляндию, и там будет Калевала. Калевала для финна – это то же самое, что Новый Завет для христианина. Я перееду в Эстонию, там будет Калевипиоик. Да, это то же самое, что Евангелие, но для эстонца. Я приеду в Германию, и там будет песня о Нибелунгах. Я сейчас в Москву вернусь, и там будет слово о полку Игореве. Понимаете? И вся нация это плаче от слова на полку Игореве. Вот. Ну, это зноў жа умоўная рэч. Ведаеце, вы фактично разважаете на подставе такой тэкстацэнтрычнага, я бы сказал, падыхода. Ну, вы заходите з таго, што мусіць быць ідэя мусіць быць тэкстам, трэба шукаць тэксты, якія могуць прэтэндаваць на статус беларускай ідэі. Я просто вам говорю... я вам кажу пра тое, што насамрэч у гэтай сітуацыі вось гэтая тэкстацэнтрычнасць, яна не працуе. Ну как не працуе? Вельмі проста не працуе, бо нельга параўноўваць, прабачце, Беларусь з Фінляндыяй, там я не ведаю, з Нямецчынай, з кім заўгодна. У прынцыпе, я чаму кажу, прабачце зноў жа, што гэта такі трохі турысцкі погляд, так? Бо насамрэч беларускасць, да, яна часцяком спрымаецца як некая альбо культурная анамалія, альбо некая недадуманасць, недапрацаванасць, альбо сапраўды пытанне толькі ў тым, што беларусы ўжо маюць гэтыя свяшчэнныя як бы тэксты, толькі 300 еўра не выклалі за каб іх атрымаць, разумееце, і ўсё вельмі проста. Я думаю, што трэба ўсё ж такі разумець сітуацыю трошкі іншую нашую, бо гэта сітуацыя памежнай нацыі. Гэта сітуацыя нацыі партызанскай па сваёй сутнасці, якая ўвесь час існавала пад прэсінгам знешніх нейкіх, у тым ліку і ідэйных як бы такіх уплываў. Гэта нацыя, якая фактычна сваю тоеснасць, яна і адбудоўвала пэўным спецыфічным, прыхаваным, падпольным, андэрграўндным чынам, і яна адбівалася не ў нейкіх легітымных тэкстах, нейкіх у святых свяшчэнных нейкіх выказваннях, а хутчэй, ну і зноў жа, гэта мой асабісты падыход, я натуральна магу памыляцца, а хутчэй у пэўных стратэгіях руху ў тэрыторыі, захопленай ворагам. И в дадзеным выпадку, як мне падаецца... Я вас перебью, я извиняюсь. Вот, конечно. По-моему, нет такой нации... Я вас так сам перебиваю. Не существует такой нации, которая не могла бы повторить про себя все, что вы сейчас сказали про Беларусь. Не ведаю, гэта спрэчна. Я кажу про то, як мы сабе разумеем, і я спрабую зразумець у нашай размове, чаму, напрыклад, у нас дагэтуль сапраўды не склалася некая Калевала. Некий универсальный подставовый текст, где мы можем себе знайсці. Разумеете, и у меня есть... Люди на болоте. У меня есть некалькі адказаў. Я не читал «Люди на болоте», ведаете? Абсолютно. Я ничего не могу вас падтрымаць. И смотреть не буду, бо гэта дрэннае кино, нецікавае, абсолютно непрофессийное. Ну, Быков. Як на мяне... Быков, ну, калі ласачка, зноў жа, партызан, зноў жа падпольшчык. Что вы мне кажете? Яшчэ скажите, Алексеевич. Ну, яшчэ смешней будзе. Не, я про тое, что у мяне, як мне падаецца, ёсць адказы як бы патэтычныя і адказы цынічныя. Мне больш падабаюцца цынічныя адказы. І я падазраю, што ўсё ж такі магчыма, гэта таму, што для мяне, як для беларуса, зноў жа, буду зніжаць трохі пафас, сказаць пра сябе, для мяне стратэгія руху, яна больш істотная за тыя тэксты, якія здольныя мне ў гэтым руху дапамагчы. Для мяне, ў прынцыпе, тэкст патрэбны, каб ад яго адштурхнуцца. І потым можна далей без яго. То бок, у прынцыпе, ўсё жыццё жыць, ведаеце, перачытваючы Быкова, пакажыце мне гэтага чалавека, я пасмеюся яму ў твар.
Слушайте, я вас понял. Я его понял. Я его высчитал, вычислил. Я тебя срисовал. Да-да. И суть того, что это христианство, которое отрицает в том числе и даже Евангелие. Я такой христианин, что я с Богом говорю напрямую. Мне текст не нужен. Да, то есть «Люди на болоте», согласен, не самая лучшая книга. Спасибо. И фильм тоже не лучше. Хоть в этом мы сгодны. Но как бы я настолько люблю, вот, как это звучит, если переходить на христианство, да? Я настолько люблю Иисуса, у нас с ним настолько близкие отношения. Иисус ко мне так регулярно является, что мне Евангелие не нужно, что я его буду перечитывать. Я казав мистер Эхрат, так? Ніхто не знайде Бога, коли не знайшов самим себе. Ось і все. Да, просто обычно человек нашел в себе Бога, да, и он еще что-то почитывает. А вы настолько нашли в себе Беларусь, что вам даже и читать не надо. И вы можете говорить о ней. Я могу писать. Да. Добра, может быть, мы просто... Вот як цынік Максим, ён не прымае саму вот эту пафаснасць выказвання беларуская нацыянальная ідэя. А калі без пафасу, вот кожны беларус... Ён любіць любоў, мы кажам любоў да Беларусі, любоў да радзімы, гэта таксама можа быць пафасна. Но хтосьці Зміцер Дашкевіч скажа так пафасна: я люблю Беларусь. Хто-то скажа, і для яго любоў у Беларусі гэта любоў да яго дачы. Хто-то там любоў месца ў гэтым лесе, да гэтага горада, там да жонкі беларускі і гэтак далей. Но усё аб'ядноўвае гэта любоў. Можа быць, гэта без пафаса ідэя і ёсць аб'ядноўчая для беларусаў. Містер, якая это ідэя? Любоў – гэта не ідэя. Гэта самаадчуванне, гэта перажыванне, гэта пэўная эмоцыя, гэта пэўны стан свядомасці, гэта пэўны стан асобы, правда? Вось калі чалавек закаханы, вы ніколі не звярталі ўвагу, напэўна ж звярталі, бо самі безумоўна былі закаханыя, так калі ён ідзе па вуліцы, ён іскрыт. Я не ведаю, як сказаць дакладна. Заходзіш у краму, прадавачка пачынае усміхацца. Што ты забіў? Нічога, а ты закаханы. Так? Вось гэта, насамрэч, гэта не ідэя. Гэта не ідэя. Гэта пэўны стан, пэўны энергетычны стан, я бы сказаў бы, асобы. І вось для мяне, напрыклад, калі я кажу, што мне ідэя не патрэбна, я кажу менавіта пра тое, што мне патрэбна яе шукаць у кніжках. Бо я, напрыклад, яе бачу ў тым, што я раблю. Я яе бачу сапраўды ў усмешцы жонкі, бачу, так? Я бачу ў чарговых, напрыклад, кружэлках Сергея Пукста ці Лявона Артуровича, паважанага, дай Бог ему здаровічка, Вольскага, так? Я яе бачу, калі прыходжу на канцэрт Крамы. Я яе бачу, калі гляджу новае беларускае кіно. Разумееце? Для мяне гэта ўсё розныя вымярэнні беларускай ідэі. І мне ўсё адно, хто, як і навошта яе фармулюе, бо насамрэч мы ўсе разам і ёсць гэтая беларуская ідэя. Таму я кажу, што яе няма як чагосьці знешняга. Яго няма як некага тэзісу. Яна ёсць як пэўны градус існавання. І калі так, яна ёсць. Мне гэта спадабалася. Мы ўсе разам, яно і ёсць, гэта і ёсць нацыянальная ідэя. У такого замечательного татарского национального поэта Габдуллы Тукая, я как турист ездил туда, у него есть замечательный, татары его обычно приводят в качестве примера формулирования белорусской татарской национальной идеи, когда он, там длинный такой стих на татарском языке, но он написан в стиле суфиев, да, там у суфиев есть такая возвышенная, восторженная поэзия в отношении об их чувствах к Аллаху, но там, где обычно у суфиев вставляется Аллах, Аллах, Габдулла Тукай вставил нация моя. Вот. И то, что вы у меня описали, да, вы Габдулла Тукай, только в белорусском варианте. Габдулле тоже не нужно, то есть, когда вы читаете его тексты, допустим, дневники, да, в общем, он особо и не стремился создавать Евангелие, да, татарской нации. Его переживание татарской нации, это не перечисление, как это правило бывает, да, а это просто путешествие. Да, он садился в Казани на пароход, ехал до Самары. Выходил, шел, и его дневники, там, типа, я иду, там, иншаллах, татары есть, тюрки есть, Волга есть, Чпачмак есть, все есть. И это и есть татария, да, это и есть татары, это и есть татарская нация. И собственно, на этом все и заканчивается. Простое описание, любовное,
Да, это очень похоже, как, опять же, в Библии «Песнь песней», да, там эти вот полные страсти описания, да, только здесь описывается страна. Нация. Насамрэч абсалютна згодны, сапраўды размова тут напэўна мусіць ісці не проста пра пэўны градус самаадчування, а яшчэ пра пэўную такую, скажем так, градус эмацыйнай натхнённасці вот сваім лакальным сюжэтам, сваёй гэтай тэрыторыі, сваёй прысутнасці тут. Так, але гэта не ідэя. Зноў жа паўтаруся, гэта не ідэя. Ну вот, в общем, это, опять же, если перекладывать на язык верующих, это, это известная вещь по поводу того, что всегда, теологи, может, меня забьют, но была такая школа пиетистов, да, которые, в общем, вообще говорили о том, что о Боге можно только стихи писать, а Евангелие не нужно. Да, вот просто нужно... То есть национальную идею не треба формулировать? Национальная идея, она уже есть, она уже жыве ў рок-н-рольных альбомах, разумееце, у эсэях Акудовіча, так, у ваших программах, у тым, што мы робім, ці яшчэ не паспелі зрабіць. Яна ёсць, калі ёсць, насамрэч, калі сур'ёзна казаць, нацыянальная ідэя, яна мае права на існаванне, калі яна ёсць, ну, пэўным, скажем так, імпульсам да руху, в шырокім сэнсе. І гэта мы ўжо маем. І гэта ўжо ёсць. І нам не патрэбныя вялікія кормчыя, насамрэч. Нам не патрэбны, я зноў жа кажу пра сябе перадусім, нейкі культавы тэкст. Я не веру, што ў нас зараз з'явіцца чарговае Евангелие, якое патлумачыць нам усіх пра ўсё, кім мы ёсць, як нам жыць і што будзе далей. Мне падаецца, што наадварот, вось гэтая адсутнасць прадказальнасці, гэта і ёсць адзін як бы з вымярэннем нашага беларускага кайфу. Бо можа быць усё. Очень интересно, потому что вы-то заявили о себе как о цинике. Да, а циник... Закончил как романтик. Да, закончил как пошлый романтик. Я к тому, что говорю, если говорить уж совсем о цинизме, да, то циником выступаю здесь я. Да? Я-то говорю, что должна быть академическая установа, что-нибудь из гранита. Там должны сидеть насупленные люди вот, с серьезными лицами. Одни формулировать идею, а другие там должна быть книги, толстые книги. Вот опять же, был на выставке белорусских издательств, и там, я люблю говорить о деньгах, да. Там было какое-то невероятно дорогое издание Францишека Скорыны. Просто вот, там, что? Я не помню, что, но как бы это, я запомнил формат. Это все было в какой-то... Сейчас скажет, апостолы. Да, в какой-то кожаной... Да. В кожаном... So what? И большие деньги. И на что вы это нам распеваете? Я как циник, да, как человек, который не видит в других людях ничего хорошего, а только плохое, тупое, угрюмое и злобное, уверен, что этому тупому, злобному и угрюмому человечеству... Вот этой толстой Скорына будет супротстоять, да, божечки он мои, должен быть. То есть, ой. Не будет сопротивляться. Оно как раз, если вы хотите, чтобы это все работало по-настоящему, то есть, как это должно выглядеть? Я уже працую, слушайте. В центре стоит вот из гранита, там мощные книженцы, да, которые никто не читает, но все страшно уважают, потому что они есть. А вокруг вот эти вот... Это идолопоклонство, слушайте. Это все смешно. Идолопоклонство — это вообще Мартин Лютер, да? Вот сейчас. Anyway. Все одно. Вы знову кажете про некие дзіўныя для мяне рэчы. Зноў жа, я вам кажу, што можна без гэтага, вы кажаце, не, гэта мусіць быць. А мы так існуем, насамрэч. І я маю права казаць мы, бо я кажу не толькі за сябе. Вось. Штука ў тым, што, скажем так, калі мы разглядаем беларускую ідэю як некую ліцэнзію на рух, то я спакойна магу сказаць, што нам гэта ліцэнзія не патрэбна, бо мы рушым і так. Вось і ўсё. І калі так, у чым сэнс таго, о чым мы зараз размаўляем зараз? Мы шукаем нейкі канцэпт, які можа нас выратаваць. Мы шукаем некую стратэгію развіцця краіны. Мы шукаем нейкі сцэнар свайго існавання. Мы шукаем штосьці, як бы, што дапамагло бы нам зразумець саміх сабе. Разумныя людзі гэта робяць самастойна, прабачце. Ім не патрэбны шпаргалкі і гэтыя сакральныя тэксты. Альбо яны самі вырашаюць, што ім лічыць сакральным, а што не. І вось мне падаецца, што вось гэтая свабода самаапределення, як сказаў бы Владимир Ильич Ленин, так? Вось, гэта самае карыснае і самае істотнае. І гэта цяжэй за ўсё здабыць. І вось у дадзеным выпадку, калі гэта ўсё адбываецца, такому чалавеку мы з вамі не патрэбны як тлумачы беларускай ідэі, бо ён яе ўжо мае. Тут, скорее всего,
зачем формулировать, если уже есть движение, и оно романтическое, и ему не нужно... И оно эффективное, не значит, Ну, романтичное. Оно может быть брудным, может быть травматичным. Не, я имею в виду в том смысле, что нет этого корпуса текстов, нет этих всех тяжелых свинцовых вещей, которые... Нет универсального корпуса. Да, которые пугают. Дело в том, что просто есть, как бы, вот из того, что я сейчас здесь слышу, есть какой-то такой национальный оптимизм, да, то есть, в общем, все нации рано или поздно получат государства свои. Просто Я в Гугле про державу не кажу. не, людей, которым не нужны тексты, их много где было. Да, и вокруг Беларуси существуют просто, вот, знаете, руины, кладбища, остатки национальных держав, которые не состоялись, несмотря на то, что у них было все то, о чем вы сейчас говорите. Вот если сейчас почитать какие-то проекты 91, 92, 93 годов, которые были в Республике Карелия, это вот на границе с Финляндией, да? Ну, вы поравнались. У нас Карелия. А что такое? А чем вы отличаетесь? А что у вас? Гэта асобная тэма, нам трэба асобна сустракацца. Чаму мы не Карелія, дарэчы, файная тэма, Зміцер, вы запішыце дзесьці, калісьці паразмаўляем. А чаму мы не дальні ўсход? А чаму мы, не ведаю, не сапраўды, не татарскія нейкія тэрыторыі? Чаму мы ўвогуле вось? Чаму мы тыя, хто мы ёсць? Ну, гэта розніца ёсць, насамрэч, пагадзіцеся. Вы ўсё ж такі, як даследчык, мусіце быць карэктным. А гэта імправізацыя вельмі смелая. Я яе, шчыра кажучы, сэнсу просто не разумею. Калі ласка, патлумачце, можа, я памыляюсь. Ну, потому что Беларусь не первая нация и не последняя. Да, есть нации, у которых нации появляются на карте Европы последние 200 лет. Да, и национальные движения все, да, белорусское национальное движение, вот Максим Жбанков, да, он может быть по счету в Европе, если посчитать, да, там 1649, да, вот их много было, да. И что? Просто у некоторых в итоге появилось сверхуспешное свое национальное государство, типа Эстонии там, или у Финляндии, а у кого-то не получилось ничего, и они исчезают, как карелы рядом с Финляндией, да, или как бретонцы во Франции, да, или как там, допустим, удмурты у нас на глазах где-нибудь в низовьях Волги. Вот были и исчезли. Да? То есть вокруг белорусы могут, и Беларусь не застрахована от того, что в итоге через 20 лет здесь будет сидеть на этом месте, будет сидеть другой Жбанков, и он будет говорить на другом языке, а про Беларусь вообще никто не вспомнит. Это Мартиновича перечитали, ведаете, я так разумею. У яго там все паўсюль китайцы, так, і гэтак далей. Ведаеце, гэта зноў жа гэта гісторыя, мы чаго пачыналі? Таго, што я казаў, што ўсе гэтыя спрэчкі вакол нацыянальнай ідэі гэта будаванне паветраных замкаў. І вот зараз вы будуеце той самы замак. А вось праз 20 год можа нешта будзе, можа будзе, а можа не. Прыходзьце праз 20 год, паглядзім, хто будзе на вашым месцы сядзець, хто на маім. Вось і паспрачаемся, потым я застануся на сваім месцы. Гісторыя, як казаў Фідель, нас рассудзіць. Бо гэта все абсалютна беспадставовыя рэчы. Можа так, а можа так, а можа так. Тым не менш, вот... Это не казино, разумеете? Казино. Циник здесь я. Вось мы вышли на тему. Казино. Тым не менш, вот мне... Включайте сердючка. Пераб'ю, але мне вот цікава. Ўсё ж таки вот гэтыя, як это правильно сказать, аксессуары такія, як культура, мова, традыцыі, гісторыя, яна мусіць ўсё ж таки быць нейкім падмуркам ці не, ці можна вот і ад гэта на гэта не звяртаць увагі, не адмаўляцца, а не звяртаць увагі. Ну, вы мне пытаецеся, як у Далай-ламы, разумееце, я не ведаю тотальных адказаў на гэта ўсё. Мусіць, не мусіць, мне ўвогуле не падабаецца слова мусіць, разумееце, бо я, напрыклад, бачу, колькі лухты зараз гучыць на нашай роднай матчынай беларускай мове, і часам хочацца сказаць, да хай бы яны размаўлялі на іншай. Навошта яны засмеціваюць гэтую прастору? Калі людзі пачынаюць бачыць мову як алібі, з гэтага нічога добрага не адбываецца. Калі яны пачынаюць казаць, што той, хто не на мове, той маскалі і гэтак далей, з гэтага нічога добрага не вынікае. Як толькі я чаму супраць гэтых кананічных тэкстаў? Бо фактычна яны адназначна паражаюць пэўны ціск на людзей, пэўнае фарматаванне, падзел на правільных і няправільных, пэўную культурніцкую моўную, якую заўгодна цэнзуру і гэтак далей. І фактычна, зноў жа, вось гэты разнастайны рух людзей ператвараецца у неабходнасць падпарадкавацца чарговаму дэкрэту, чарговай праграме, якая выглядае адзінай магчымай і адзінай пажаданай.
Вось як на мяне вось такое як бы праектаванне нацыі праз нейкія прымусовыя нейкія крокі, яно абсалютна заганнае. Ці мусіць існаваць нацыянальная культура? Ну, смешнае пытанне, натуральна. Ці мае вагу нацыянальная мова? Безумоўна, мае. Ну і гэтак далей, іншая справа. Што мы з гэтым здольныя зрабіць? Бо з гэтых рэсурсаў мы можам зрабіць кашмар, можам зрабіць перспектыву, а можам проста зрабіць так, каб нам было цікава, кайфова і весела, ну, прынамсі, пакуль мы тут застаемся ў гэтым ландшафце, ў гэтай краіне. На жаль, нам трэба завяршаць нашу праграму, і калі б я быў, звычайна мы падводзім вынік, спрабуючы выцягнуць са слоў госця нейкую такую фармулёўку, якая б пасавала ўсё ж такі тэме нашай праграмы. Калі б я быў цынікам, я б выцягнуў фармулёўку такую, што нацыянальная ідэя беларусаў – гэта адсутнасці жыць без усялякай нацыянальнай ідэі. Але мне ўсё ж такі больш падабаецца вось гэтая ідэя «Усе мы разам» – гэта і ёсць нацыянальная ідэя. Які больш з двух гэтых мной абраных варыянтаў вам больш даспадобы? Наколькі я разумею, гэта абодва агучаныя мной варыянты. Ну так, безумоўна. Я сам з сабой згодны. І з першым, і з другім. Ну. Але жывем у адпаведнасці таксама з двумя, ці ўсё ж такі... Мне падаецца, мне больш прыемна, зноў жа, суб'ектыўна, мне больш прыемна ўзгадваць другі поінт. І больш за тое, гэта тое, у чым я шчыра ўпэўнены, і я імкнуся жыць менавіта згодна з гэтымі сваімі тэзамі, бо я веру тое, што я кажу, інакш не казаў. Ну вось, на гэтым мы сышліся. Мы, гэта і ёсць нацыянальная ідэя. А вось гэты кубак з нацыянальным беларускім арнаментам ад Еўрарадыё і крамы «Сымбальбай», крамы з беларускай душой мы дарым нашаму сённяшняму госцю Максіму Жбанкову. Дзякуй вялікі за ўдзел. Дзякуй, што запрасілі. Дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.